Што рабіць людзям у Беларусі? Трэба разумець адну рэч. Дыктатура, асабліва жорсткая дыктатура, якая праводзіць рэпрэсіі, гэта ўлада, якая за адзін дзень не знікае. Яна заўсёды вельмі доўга існуе і часам існуе пакаленнямі з перадачай дыктатарскай улады з пакалення ў пакалення. Гісторыя гэта засведчае, пачынаючы ад Рыма. Іншых прыкладаў няма. Вот гэта трэба зразумець, што такое власць, што такое ўлада. І калі наверх залезла некая пачвара, якая мае групу, якая абапіраецца на сілу, якая тэрарызуе народ, не так проста забіць дракона. Яны будуць вельмі доўга. Таму ілюзій, што ёсць некая, от нешта трэба зрабіць, паўстаць, выйсці, дэманстраваць, і ўсё тут это ілюзіі шкодныя. Таму што это дае магчымасць рэжыму знішчыць, абстрыгчы ўсіх, хто выскачыў на адну галаву. Вот з дыктатурай трэба ўмець змагацца. Асабліва небяспечная дыктатура, якая падтрымліваецца знешнімі сіламі. Калі б гэта ў нас была свая дыктатура, вот такі Лукашенко скончыў, ён бы доўга не прытрымаўся. Яго по 96-м годзе ўжо, калі імпічмент быў, не было. За ім стаіць Расія, і ўся гэтая пропаганда расійская, вся эта фінансавая, вся эта пропаганда, ўсё стаіць за гэтым. І вот таму мы нічога з ім не можам зрабіць, а ён проста куражыцца. Зыходзім з таго, што дыктатура, калі яна антынародная, яна рэпрэсіўная, яна існуе доўга. Але рана ці позна яна абвальваецца. І заўважце, як яна абвальваецца. Як правіла, нечакана і раптам. Чаушэску, слухайце, што там было, ён жа вот так трымаўся. Абвалілася адразу. Прытым это мы ўбачылі па тэлебачанні. Бачылі, што адбылося. І што адбылося, нехто першы крыкнуў: «Далой там ці што!» І весь так, ужо было, ўжо ім дастаў, ён у печонках сядзеў. І ўсё, і абваліўся, і праз пару дзён яго расстралялі. Асад, колькі ён быў там, 17 гадоў ці колькі, аналагічная сітуацыя. І Расія падтрымлівала. Вот такая справа. Расія, войскі там былі. Ён стаяў, яго цяжка было. Абваліўся вельмі хутка. Но з Кубай другая гісторыя. Яны перадалі, як кажуць, па наследству. Але Амерыка пачынае мяняць сваю палітыку і мяняе, як кажуць, пугу на моркву. Ёсць ужо, як кажуць, пэўнае, пачалі выпускаць там зняволеных і так далее. Я думаю, Амерыка з этой уже дыктатурай можа парадзіць такім чынам. Кім Чен Ін, Корея. По наследству перадаецца дыктатура. І вы, можа, хто думае, што ў Карэі там же такія страшныя рэчы, там же ў такім стане людзі находзяцца. Вы ж глядзіце, як яны плачуць, калі там памёр там хто-небудзь. Это штучны плач, як там усё цяжка. І можна падумаць, што это ўсе звіхнуліся. Нічого падобного. Дыктатура даводзіць да такого стану народ, нацыі. І думаць, што народ усесільны, гісторыя паказвае, што не. Дыктатар, адзін бандзюга, арганізаваны можа знішчыць этот народ фізічна, альбо ператварыць яго ў карэйцаў. Будучы ў Нью-Йорку, а Нью-Йорк – это горад, дзе жывуць усе нацыі, якія жывуць на зямлі. Я спецыяльна ездзіў, яны жывуць, як правіла, усе нацыі жывуць сваімі камьюніці. Тады лягчэй жыць. Так вот, я ездзіў у карэйскі раён, дзе жывуць карэйцы. Слухайце, у мяне вельмі цудоўнае ўражанне. Па-першае, калі вот у трэйне едзеш і бачыш, што азіяцкі чалавек, яны падобныя на кітайцаў, але ён у белай рубашыцы, все. Это кареец. 100%. Это кареец. Яны чыста адзетыя. У іх там культура адпаведная, все. Заходзіш у іх на аптэку, там надпісы спачатку ідзе карэйскі, потым амерыканскі. Ва ўсіх наадварот. Яны вельмі паважаюць сябе. Я пачаў глядзець карэйскія фільмы. Слухайце, такое мастацтва, такія акцёры. Но это карэйцы, тыя, вот того кшталту, якія ў паўднёвай Карэі. А што ў паўночнай? Ведаеце, ўсё цудоўна. Як у гэтай сітуацыі змагацца? Гісторыя паказвае, што ёсць метады і народы перамагалі. Савецкі Саюз – найлепшы прыклад. Захапілі Латвію, Эстонію і Літву. Так, ну і Польшча была, так сказаць, пад каўпаком. Што адбылося
у балтыйскіх краінах. Яны ўсе пайшлі ў камуністычную партыю. Яны пайшлі ў власць. Яны забралі ўлад у райвыканкамах, у абвыканкамах, ЦК, ўсюды. Яны казалі слава КПСС. Яны стваралі латвійскія школы, яны адбудоўвалі там свае замкі, яны рабілі рэстаўрацыю, яны ўсё рабілі, яны ствараліся сваіх людзей падтрымаць, бо яны былі власць. Вот это адзін з важнейшых аспектаў. І потым, калі Савецкі Саюз пачаў падаць, яны ратаваліся перастройкай, перабудовай. Камуністы думалі так перабудаваць, яны трошкі стануць бізнесменамі, дамуць палягчэнне, ну і будзе як далей. Гэта ўспрынялі ў першую чаргу якраз балтыйскія краіны. І ўспрынялі як магчымасць нацыянальнага вызвалення. І стварылі нацыянальна-вызвольныя арганізацыі. Першы народны фронт утварыўся ў Эстоніі. Утварылі яго эстонскія камуністы. Потым Латвія, потым Літва. А хто дапамог у Літве стварыць Саюдзіс? Першы сакратар ЦК Бразаускас. Ездзіў у Маскву, слава КПСС. А дапамог стварыць нацыянальны рух, які прывёў да незалежнасці. І Бразаўского шануюць па сённяшні дзень. Вельмі падобнае на Каўказе было. Часткова ў Польшчы, але не ў такой ступені, як у балтыйскіх краінах. Вельмі падобна было ў нас у 1941-44 годах. З тымі эмігрантамі, якія я кантактаваў, якія тады жылі, я кніжку пра аднаго выпусціў. Тут я, на жаль, не прывёз, это гутаркі з Антонам Шуківайцем. Пайшлі на кантакт з Кубай. Куба аказаўся разумным чалавекам, з нямецкай адміністрацыяй. Яны ім далі магчымасць ствараць беларускія школы. Так? Афіцэрскі корпус, стварылі 500 афіцэраў. Стварылі ў канцы БКА, армію нават пачалі ствараць. Немцы былі супраць. Але яны шукалі такую магчымасць. Далей, у габіцкім камісарыяце у Кубы працавала 150 габрэяў. Яны не ведалі, але працавалі. Вот это наши беларускія, як это потым камуністы казалі, прэдацелі, калабаранты, яны выраблялі ім арыйскія дакументы і заводзілі партызанскія атрады і так далей. Жыццё пад акупацыяй дало магчымасць стварыць афіцэрскі корпус, стварыць беларускую армію БК, стварыць самапомач, стварыць школы, стварыць. Это ўсё вынік таго, што людзі разумелі, як трэба змагацца. Калі б яны гэта не рабілі, скажем, ну ўсё, іх бы проста спалілі б там ці знішчылі, ўсё, і быў бы канец. Значыць, прыклад для нас цяпер. Першае, што трэба, каб нашыя людзі на Беларусі зараз захоўвалі сваю ідэнтычнасць, сваю мову, сваю культуру, сваю гісторыю. Такая магчымасць ёсць, бо ёсць інтэрнэт, ёсць кнігі, ёсць бібліятэкі. Ёсць сацыяльная структура, ёсць сацыяльныя кантакты, людзі кантактуюць, ёсць сям'я. Уся магчымасць ёсць. Не можна, як кажуць, падстаўляцца. Не можна выскачыць і сказаць, вы тут твою галаву альбо кінуць цябе ў турму. Трэба, каб гэты час ішоў, і ён можа ісці доўгія гады. Ён можа ісці доўгія гады. Але павінен быць такі працэс, калі мы трапілі ў поўную залежнасць, калі нас нішчаць і калі нас няма сіл, у нас ёсць магчымасць сацыяльная, сямейная, ўсё падрыхтоўваць. І тады дыктатура падае ў адзін дзень. Таму што як толькі вот это, допустим, Расія будзе, крах проста. Всё, Лукашенко адразу падае. І што будзе? Усе гэтыя беларусы, і гэтыя ябацькі ўсе так званыя ўсе выйдуць на вуліцы. Прытым не забываем, што гэтыя людзі, якія кажуць, Лукашенко наш прэзідэнт, это нашыя беларусы. Это не нашыя ворагі. Это таксама нашыя беларусы. Таму магчымасці змагання ёсць пры любой акупацыі, пры любой дыктатуры. Трэба толькі рэальна разумець, што гэта такое, што мы можам, і трэба мець цярпенне, адразу нічого не робіць. Вот это людзі, якія жылі пры Лукашенко, яны не дрэнна жылі, там айцішнікі, ўсё, яны выйшлі пад музыку, пад барабаны, кветачкі тым падонкам дарылі, ўсё, і думалі, што іх Лукашенко спалохаецца.
Яны думалі, што адразу можна нешта перамяніць. Аказваецца, што для того, каб змагацца з дыктатарам, тым больш гэта Расія падтрымлівае, трэба разумець, якія ў нас магчымасці, што нам трэба рабіць. Усё магчыма. Гісторыя наша показала, ўсё магчыма, не толькі наша гісторыя. Не трэба задаваць там пытанні, што там нешта там гавораць, нічого не робіцца. Нема чароўнай палачкі. Не прыйдзе месія нейкі і не скажа вам, я вам все сделаю. Не будзе такого. Все бяром на сябе, на наше грамадства. Тады перамога будзе за нами. Яна абавязкова будзе. Яна будзе абавязкова.